Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук і, як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі в эфіры Еўрарадыо. Ну што ж, у нас сёння адмысловы цікавы госця, з якой хацелася б абмеркаваць усё тое, што адбываецца з намі, вакол нас і з тымі сіламі, якія чакалася, што будуць вырашаць і дапамагаць нам вырашаць наши праблемы. Такім чынам, у нас у гасцях журналістка, валанцёрка, грамадская актывістка і старшыня цэнтральнай камісіі па выбарах і правядзення рэферэндумаў. Ну, амаль што. Па выбарах у Координацыйную раду Лена Прыходько. Добрый день, спадарня Лена. Прывітанне, Зміцер, прывітанне, паважаныя слухачы, гледачы. Калі мне не падводзіць памяць, калі не браць толькі да ўвагі нашу сустрэчу ў межах праграмы «Ідэя X», дзе мы са спадарняй Аленай разважалі пра вечная, про ўсё такое, то такія пра надзённыя эфіры мы з ёй сустракаліся акурат такі, калі яна была кіраўніцай камісіі па выбарах у Координацыйную раду. Такі вот чалавек, можна сказаць, які быў адказны за тое, што па выніку будзе сябе ўяўляць Координацыйная рада. І што, вось сёння вам не сорамна? Стоп. Так, тут не пахаджуся. Па-першае, я не адказвала за тое, што сабе будзе уяўляць Координацыйная рада. Я і каманда камісіі і каманда, якая рыхтавала гэтыя выбары і праводзіла, мы адказвалі за тое, каб гэтыя выбары адбыліся, каб яны адбыліся адпаведна дэмакратычных працэдурах у тых умовах, у якіх мы знаходзіліся. І вось за гэта мне не сорамна. Ні за каманду, ні за працу, якую мы прадзелалі. Ну, то бок, за гэты наш трек і зону адказнасці мне не сорамна. Тое, што з сябе зараз уяўляе Координацыйная рада, гэта не вынік нашай працы, гэта вынік працы тых людзей, якія ў Координацыйную раду балатаваліся, якія галасавалі і якія туды прайшлі. То тут я не магу сказаць, што нейкая есть такая калектыўная супольная адказнасць за гэта, але ўсё ж такі канкрэтных персонаў, пэўна, яны ёсць, гэтыя канкрэтныя нават персоны, якія адказваюць за тое, што з сябе ўяўляе Координацыйная рада зараз. Ну, вось, бачыце, такая... Все ж таки вопыт ён ёсць як журналісткі, так вот і расследовательскі, тому что Алена журналістка расследовательница, что вот я так спрабаваў адразу накінуць, справакаваць, она тут же зразумела подхапіла, такая стойте. Ну, слухайте, адказнасць, якую я на себе па-першае не брала, навошта на мне. Добра, слухай, я сфармулюю по іншаму пытанню. Вось ты зараз ты спрычынілася конкретно да усіх гэтых працэсаў. Ты ўзяла на сябе кавалак работы, кавалак адказнасці. Зараз ты выканала сваю працу как бы на усе 100. Там пытанняў, прынамсі у мяне няма, можа у кагосьці ёсць, так как бы хай задаюць самі. Але вось сёння ты глядзіш на тую справу, на тое, што адбываецца, да тых працэсаў, да якіх ты хай на пэўным этапе, не пасярэдавана, але ўсё ж таки мела дачыненне, і думаеш: о боже мой, на кой хрен я ввогуле в это ўвязвалася? Ёсць такое. На якой я ўвязвалася няма, але што з гэтага атрымалася, то, канешне, такі, расчараванне велічэзнае. Я думаю, не толькі ў мяне, і шмат у каго, хто спрычыніўся да гэтага, і шмат у каго, хто верыў у саму ідэю Координацыйнай рады як такога шырокага, разнастайнага прадстаўнічага органа беларусаў з дэмакратычнымі памкненнямі, то, канешне, расчараванне тут вельмі вялікая. Гэта ёсць. Але вось, калі назіраеш за працэсамі такім прафесійным вокам журналіста, расследавальніка, якія ўражанні? От што стала прычынай таго, у што ператварыўся КС, да якога ёсць вельмі шмат пытанняў, прэтэнзій і гэтак далей. Дарэчы, у нас учора была в эфіры спікерка Координацыйнай рады Анжэліка Мельнікова, якая расказвала, што вообще ўсё прекрасна. Вось. І тут палягае па сутнасці і адказ на вашае пытанне. Тое, што з сябе зараз уяўляе Координацыйная рада, пэўна, у гэтым і быў план.
Таму людзі, якія гэтага плана дасягнулі, гэтых KPI, там я не ведаю, як заўгодна можна называць. Можа, гэта акурат тое, да чаго яны імкнуліся. Таму іх гэта і задавальняе. І тут просто такі канфлікт інтарэсаў і канфлікт увогуле, можа, спадзеваў, ідэяў. То бок была пэўная колькасць людзей, якая спадзявалася, што Коардынацыйная рада будзе, вось як я ўжо казала раней, прадстаўнічым шырокім нейкім органам, так, дзе будуць прадстаўлены розныя людзі з рознымі поглядамі, з рознымі нават дзесьці там такімі канфліктнымі падмуркамі, але яны будуць розныя. Але была колькасць пэўная людзей, якія хацелі, каб гэта быў такі адзін маналітны орган, які прадстаўляе адзіную плыну, ідэалогію, павестку, там як заўгодна, так? І гэта тое ж, чым зараз з'яўляецца Коардынацыйная рада. То бок ёсць абмежаваная, вельмі невялікая колькасць людзей, якія зараз прасоўваюць сябе ў якасці актараў, свае погляды і свае нейкія мэты і амбіцыі. І калі гэта быў план, і ён дасягнуты, то, канешне, гэтыя людзі кажуць, так, у нас усё задавальняе, таму што мы гэтага, пэўна, і хацелі. Вось і ўсё. А тыя, хто хацеў іншага, якія там склалі, напрыклад, там апазіцыі, так, такія тэрміны ўжываюцца. Ну, зараз гэтыя людзі і ў меншасці, і ўжо ў такім і нейкім падполлі, зацішы знаходзяцца, ўжо там іх нават, ну, прынамсі, у тых публічных праявах, у публічных чатах іх ужо не бачна і не чутна, і, ну, гэта, калі у гэтым быў план, то ён здзейсніўся, і таму я не думаю, што Анжэліка Мельнікава хлусіць. Яна акурат кажа пра тое, што яе задавальняе, да чаго яны імкнуліся. Але як вось падаецца, ўсё ж такі вот на сёння тая же самая Коардынацыйная рада, якую ролю яна выконвае? Што яна можа рэальна даць, ну, нам, беларусам, беларускай супольнасці, беларускай эміграцыі, грамадзянскай супольнасці? У шырокім сэнсе, ну, я думаю, што зусім не шмат ўжо засталося гэтага таго, што яны могуць даць. Зараз яны выконваюць ролю такого прадстаўнічага органа у пэўных палітычных колах і структурах. Вось, напрыклад, там на парламенцкай асамблеі Рады Еўропы яны там былі, так, там Еўракамісіі на гэтых пасяджэннях, дзе раней не было. То бок, па сутнасці, гэта, канешне, можна сказаць, гістарычны прэцэдэнт. І калі мы рыхтавалі гэтыя выбары, то вось гэтая мэта патрапіць прадстаўнікам Коардынацыйнай рады ў гэтыя структуры менавіта як прадстаўнікі Коардынацыйнай рады, яна таксама была закладзена у гэтым, у адзін з KPI. І гэтая мэта дасягнута, гэта была агульная мэта. Ну, калі казаць там пра Коардынацыйную раду як орган прадстаўнічы і таго, што яны маглі. То бок гэта, ну, і дасягнута, і гэта адбываецца. Што гэта надае беларусам, у выгнанні, у Беларусі, яшчэ штосьці. Ну, тут цяжка сказаць, таму што і магчымасці абмежаваны, і знешнія зараз абставіны зусім іншыя. Ну, я бы сказала, што нічога, канешне. Нічога. А прача, можа быць, нейкіх такіх іміджавых складнікаў. Але, ну, людзі, якія зараз гэта робяць, самі персоны, канешне, яны пэўныя там палітычныя бенефіты сабе напрацоўваюць. Не магу сказаць зараз гэта дрэнна альбо добра. Для іх, пэўна, добра, для астатніх цяжка сказаць, таму што, па сутнасці, павестка, якую яны прасоўваюць, яна такая, ну, размытая, яна не канкрэтная. Ну, усе тыя наратывы, усе тыя лозунгі, можа, якія там гучаць, яны вельмі агульныя, абмежаваныя і пакуль непрактычныя. Я разумею, что тут у дадзеным выпадку не пытанне і не прэтэнзія да старшыні камісіі по выборах, тому что арганізоўвалі сапраўды дэмакратычны працэс, мелі ўсе роўныя магчымасці, роўныя правы і гэтак далей. Але сёння я читаю, не далей як сёння, наткнуўся на допіс Пятрухіна, які адносна, ну не будем называць, хто захоча, знойдзе Пятрухіна ў соцсетках, пачытае, адносна пэўных асобаў, якія з'яўляюцца дэлегатамі Коардынацыйнай рады, задае пытанне, я ввогуле не разумею, як такія людзі маглі патрапіць у Коардынацыйную раду, калі, ну, і гэтак далей, і гэтак далей. То есть, вот, у цябе зараз вот пытанне такога не ўзнікае да пэўных персон, да асоб, што, маўляў, вот калі паглядзець на іх мінулае, там, на ўсё такое, думаю, што яны робяць у Коардынацыйнай радзе, увогуле ў Дэмсілах?
Гэта два розных пытання. Першае, як яны патрапілі, другое, што яны робяць. Як яны патрапілі, тут у мяне адказ ёсць абсалютна дакладны, таму што я непасрэдна знутры назірала, як гэтыя спісы фармаваліся, як яны там удакладняліся, якія былі цяжкасці у каманд з фармаваннем спісаў. Таму як гэтыя людзі патрапілі туды, я, ну, скажем так, добра ведаю. І тое, што спісы фармаваліся па хадзе, што называецца, часам выпадковыя людзі былі там, часам былі людзі, якія не ўсведамлялі, напрыклад, пад што яны падпісваюцца. Былі і такія выпадкі, калі проста іх прасілі, казалі, слухай, ну давай нам тут просто трэба там ці-то па гендернай квоце, ці-то яшчэ па якой. То тут як спісы фармаваліся, гэта, канешне, у першую чаргу пытанне да лідараў спісаў. Таму што гэта была зона іх адказнасці прадаставіць спіс, які балатуецца, і па-другое, зрабіць ідэнтыфікацыю гэтых людзей, валідацыю гэтых людзей. То бок гэта па сутнасці адказнасць усіх лідараў спісаў, якія казалі, вось глядзіце, у мяне каманда, у кагосьці 10 чалавек, у кагосьці 30, у кагосьці 50. І я адказна за гэту каманду. Вось я яе прасоўваю. У выпадку, калі там усе там, напрыклад, прагаласуюць за мой спіс, то асноўная колькасць прадстаўнікоў Коордынацыйнай радзе будзе складаць вось гэтая мая каманда. То бок я несу за яе адказнасць. Гэта на адказнасці лідараў спісаў. І гэта пытанне да іх. Хто гэтыя людзі і як яны туды патрапілі. Што яны зараз робяць у Коордынацыйнай радзе, я тут для мяне паказчыкам і адказам на гэтае пытанне з'яўляецца, напрыклад, той же самы спадар Шабуцкі, які так знянацку раптоўна хутка вельмі сфармаваў свой спіс, задэклараваўся, так, балатаваўся, мы ўсе памятаем гэтую гісторыю, гэта было такое спантаннае. І мне, шчыра кажучы, было вельмі цікава і прыемна назіраць, як гэта адбывалася. То бок у чалавека было памкненне. Ён абсалютна дэмакратычна звярнуўся са сваёй там YouTube-старонкі да людзей. Калі ласка, далучайцеся, спрачыньцеся, гоў за мной. Я фармірую спіс. Ён яго сфармаваў, паўдзельнічаў у дэбатах, яны нават прайшлі Коордынацыйную раду абсалютна дэмакратычным шляхам. І што здарылася з гэтымі людзьмі потым? То бок яны шлі туды, пэўна, ну, яны мелі нейкія мэты, павестку, нават праграму, таму што мець праграму, пусть там такую тэзісную, невялікую, але гэта было адной з умоваў удзелу ў выбараў. Кожны спіс прадстаўляў сваю праграму. У той ці іншай ступені прапрацаваную, тым не менш яна была. І вось гэтыя людзі патрапляюць у Коордынацыйную раду. І што з імі ў выніку адбываецца? 3-4 месяцы, дзе яны павыходзілі, заняліся стендапам, там яшчэ чымсьці. Я разумею, там змяняюцца жыццёвыя абставіны, яшчэ штосьці. Але гэта ўсё ж такі гісторыя пра то, наколькі свядома першапачаткова людзі падыходзілі к удзелу гэтых выбараў, наколькі ў іх была нейкая там стратэгія і візія датычна ўвогуле того, што яны робяць. І таму мы маем, што маем. Ну, яны самі не ведалі, што гэта і навошта ім. І зараз шмат з іх, адказвае на пытанне Сергея Петрухіна, шмат з гэтых людзей, яны, я думаю, таксама сядзяць і задаюцца пытанне, што я тут раблю? Навошта? Я памятаю, нават Аліна Коўшык, калі у нас была рэфлексія пасля выбараў, такое быў закрытае пасяджэнне з партнёрамі і з тымі, хто спрачыніўся, яна казала, што я да таго моманту, калі я не пайшла ў Коордынацыйную раду, не ведала, навошта гэты орган існуе. Ну, то бок, чалавек шоў туды, не ведаючы, што гэта і навошта. І гэта кажа адказная асоба. На той момант яна яшчэ была ў складзе аб'яднанага кабінету. Дык што вы хочаце там ад звычайных людзей, якіх проста там патэлефанавалі і сказалі там: «Алё, Лена, гоу, паўдзельнічаем». Окей. Вось так. Ну, гэта адна гісторыя, калі чалавек там как бы, ну, на нейкім імпульсе, на нейкай таком вот жаданні пайшоў, потым расчараваўся праз там 1, 2, 5 месяцаў. Альбо меў спадзеў на лідара, што лідар ведае, а я просто табе там дапамагу. Да, але ёсць і другая, это сам другі трек, это калі людзі ішлі, іх уключалі ў спіс, яны давалі згоду на тое, каб быць у спіс, чыста для таго, каб дадаць как бы імя сваё, вагу сваім імём спісу, і як толькі выбары скончыліся, як толькі спісы фармаваліся, такое, ну все, я сваю ролю выканаў, до свидания, я пашоў.
вот это вот як Мікалай Халезін, напрыклад, ён увогуле на пачатку не хаваў сваіх памкненняў, навошта яго імя стаіць у спісе. Ён так і казаў, што я вось той самы якар, які прываблівае на маё імя, каб гэтыя выбары адбыліся. І тут вельмі такое уразлівае, але важнае пытанне і датычна таго, наколькі беларусы увогуле цікавяцца гэтай ўсёй гісторыяй. То бок нічога дрэннага няма, каб у такіх маркетынгавых мэтах выкарыстоўваць такіх вядомых людзей, там, ну, Катя Ваданосава. Я просто узгадваю там людзей, якія на чыі імёны і на чый імідж, так, на чыё сумленне, можа быць, скажем так, іншыя беларусы маглі бы павесціся ў сэнсе таго, каб сказаць: ну калі гэты чалавек ідзе ў гэты орган, ну пэўна там, ну, прынамсі будуць сумленныя, альбо цікавыя, альбо там адмыслоўцы нейкія, так? З аднаго боку, у гэтым няма нічога дрэннага. З іншага боку, гэта таксама, дарэчы, да тады адказнасці лідараў спісаў і іх стратэгіі. Калі гэта была закладзеная стратэгія, і гэтыя людзі там былі проста, скажем, такімі, ну, прывабнымі шурой, якая потым, выбачайце, калі ласка, тут не хоча нікога пакрыўдзіць. Ну, тады гэта такая стратэгія нейкага падману, што ли, атрымліваецца. То бок, давайте мы зараз вам пакажам прыгожую карцінку, а потым мы гэтую карцінку зменім на рэальнасці і рэчаіснасць, якая ёсць. Ну, па сутнасці гэта атрымалася. Калі ў гэтым быў план, зноў-такі, мы атрымалі, што атрымалі. І зараз тую сілу і лідары меркаванняў гэта непасрэдна тыя людзі, якія да ўсяго гэтага спрачыніліся і рабілі то. У гэтым быў план. Яны зрабілі каардынацыйную раду такой, якой яны ее хацелі бачыць. Зручнай, беззубай, абмежаванай па колькасці, па ўсім абмежаванай, але вельмі такой, ну, прыкладной, кішэннай такой. Наколькі на тое, што вот КР стала такой, якая яна ёсць, пытанне квотаў паўплывала? Ну, тут больше, я думаю, такога інфармацыйнага шуму надала, таму што, ну, гэтыя квоты зараз нікім нічым не выконваюцца. Я нават не ведаю, як зараз кааптацыя адбываецца, таму што я там дзесьці чытала, што нейкія людзі новыя дадаюцца ў склад каардынацыйнай рады, па якіх прынцыпах гэта адбываецца. Але дакладна я думаю, што там уже не пра квоты ніхто не кажа. Галоўны поінт, напрыклад, мой, вось чаму я адстаивала квоты, так, то тут некалькі ў мяне было маіх аргументаў. Па-першае, я хацела, каб насамрэч жанчыны прынялі удзел у гэтых выбараў і прадстаўлялі кагосьці, штосьці, хоць нават саміх сабе, просто як асоб у каардынацыйнай радзе, у палітычным гэтым актывізме і у віры. Па-другое, ўсё ж такі, вось гэты складнік таго, што жанчына мае роўныя права з мужчынамі, і гэта адмечана, і гэта улічваецца. Гэта, ну, як па мне, вельмі такая важная дэмакратычная частка, дэмакратычная функцыя, так? То вось гэтыя две асноўных прычыны, па якіх я прасоўвала гэтыя гендерныя квоты. Ну, і я рада, што нават там з'явіліся гэтыя жанчыны. Мне цікава вось меркаванне ўсё ж таки зараз я вяртаюся да допісу того ж самага Петрухіна, які задае пытанне, што там робяць гэтыя людзі, і далей ён удакладняе: а гэты ж вон быў дзяржаўным чыноўнікам, а зараз вот ён тут, а гэты быў там нейкім эканамічным злачынцам-хабарнікам, а гэтая вось з Гігіным праграму вяла. Слухайце, ну калі у рух прыйшло столькі неафітаў, людзей, якія раптоўна прачнуліся ў 20-м годзе, ці час нам глядзець і калупацца там, а што там вот было, дзе ты быў, чым ты займаўся, ці маеш ты права пасля таго, як ты прачнуўся, станавіцца ў нашы шэрагі. Бо па вялікаму рахунку, калі паглядзець, ну, на пераважную большасць, там, на 90 з гакам адсоткаў тых, хто удзельнічае, і са старых дзеячоў у вось гэтым руху, некалі у
большасці нешта можна знайсці. А вось Лябедька і Чалы там былі ў камандзе Лукашэнкі 30 гадоў таму, давайте ім яшчэ і праз 20 гадоў гэта будзем прыгадваць. Там я не ведаю, а Ціхановскі ў Крым ездзіў, а яшчэ там хтосьці не... Ну вот я так думаю, что толькі у Статкевіча і Севярынца нічога не накапаеш, а ў астатніх у любога што-небудзь знойдзеш. Ці вот ну, ёсць патрэба вось таких вот ну как бы спрабаванняў выцягнуць такую вось бялізну брудную з шафы. Тут усё, канешне, з разгляднаннем. Калі мы будзем шукаць такіх ідэальных і чыстых, то іх увогуле няма. Гэта такая, ну, тэзіс такой, я не ведаю, безгрэшнасці нейкай, так, што усе дзесьці знайсці такую ідэальную персону, які там з Магардамі, не ведаю, Зенон Станіславович, так, такі умоўны, ікона, калі там усё... І то можна прыгадаць, што а вось там, што ён там абараняў нейкую сваю дыпломную, ці там што там, некуды ездзіў у Санкт-Петербург. Так. У Ленинград тогда. Ну, что-то тут не то. Гэта, канешне, все такое бздура, і гэта зноў-такі ад таго, што шмат назапашылася фрустрацыі, шмат назапашылася прэтэнзіяў, пошук вінаватых, трэба кагосьці дзесьці ў чымсьці абвінаваціць, альбо калі ўжо скончваюцца аргументы, трэба, памятаеш. Ну, гэта, на жаль, не ад сільнай пазіцыі, хутчэй за ўсё, а ад слабай, але ўсё ж такі калі чалавек можа займае ўжо такую сур'ёзную нейкую пазіцыю альбо прэтэндуе на пазіцыю, то ну просто звычайна паглядзець на яго біяграфію гэта безумоўна патрэбна. У вас тут давеча быў Дудкін спадар, і вось гэта такі прыклад, калі можа і біяграфіі, і тое, што не даглядзелі, ці я не ведаю, ці наўмысна гэта адбывалася. Ну, то бок шмат пытанняў. Тут нельга сказаць так альбо так. А як выкрыеш? Дарэчы, вот як мне так нюансы выскачылі з галавы са спіса вот таксама гэтых былі ж выкрэслены, там вынайдзены там некалькі таксама. Я вам нагадаю, як гэта адбылося. Гэта было дзякуючы зліву кіберпартызанаў. Да, вот кіберпартызанаў выпадкова. А тут не патрапіў. Не проста выпадкова, а яшчэ калі яны за гэты зліў апублікавалі, людзі проста пачалі шукаць і знайшлі, таму што там шмат інфармацыі рознай. Гэта так, гэта выпадкова. Таму, ну, слухайце, гэта такое, я разумею, я нават, шчыра кажучы, зараз пераймаюся за дэпутата Петрухіна, і мы не знаёмы з ім асабіста ніякім чынам. У якім сэнсе? Што нешта і пра яго стане вядома? Не ў гэтым сэнсе. У тым сэнсе, што ён пакуль адзіны такі, ведаеце, апозіцыянер, актыўны апозіцыянер у Коордынацыйнай радзе. Вот у гэтай дрыгве такога пакою і спева ў караоке з'яўляецца такая вот фігура персоны, якая нешта яшчэ там спрабуе ў гэтай ціне там накалупаць, некіх разварушыць. І гэта ўсім не падабаецца. А мне гэта падабаецца, таму што я пісала нават там у чаце адмысловым, што дэпутата Петрухіна трэба падтрымліваць і шанаваць нават за тое, што ён хаця бы нешта вось так вот робіць, хаця там хтосьці яго ж лічыць, што ён там шкоду робіць, яшчэ штосьці, але ён прынамсі задае пытанне. І калі суціхне дэпутат Петрухін, больш ужо нікому не патрэбна і немагчыма будзе увогуле ніякіх пытанняў задаваць. Мы павернемся да функцыі Коордынацыйнай рады, напрыклад, справаздачы там таго ж самага офісу, НАУ, яшчэ пра гэта увогуле не стае пытанняў. Ніхто нікому ўжо не справаздачыцца, ніхто ні ад кога нічога не хоча, ніхто не задае пытанняў. І гэта вельмі сумная гісторыя. Вот час дзе-то заплакаў Кныровіч, слухаючы вас. Кныровіч, дарэчы, быў, як мне падаецца, у ліку тых, хто хацеў бы пачуць гэтую справаздачу ад пэўных. Я разумею, што ў яго там, можа, ён там не пагадзіцца з пазіцыяй Петрухіна. Я зараз не адносна персоны Петрухіна, не адносна пытанняў, якія задае, а ўвогуле самой сітуацыі, што ён зараз адзіны такі змагар хоць за штосьці.
іншых ужо няма. І вось гэта сумна, разумееце, што ён застаўся такі адзіны. З яго смяюцца, яго там лічаць нейкім нават ледзь не фрыкам, што ён такі, але ён адзін на браневіке на гэтым. Атрымліваецца, ёсць, як это кажа Кныровіч, ужо згаданы, там большасць, як нам называе, там не таталітарная, аўтарытарная большасць, ёсць апазіцыя да большасці, а ёсць Петрухін. А ёсць Петрухін. Таму што апазіцыя да большасці ўжо не праяўляе сваю апазіцыйнасць, разумееце, ніяк. Ну, прынамсі, у публічнай прасторы. Мы ўжо не бачым. Таму што спачатку гэтыя спробы нейкія былі, ну так, гэта на ўзроўні такіх нейкіх спрэчак, дакораў, тым не менш, хаця бы гэта была нейкая праява іншай пазіцыі. А зараз застаўся толькі Петрухін. Таму, і заўважце, Петрухін нават гэта яму каштавала таго, што ён дакладна адзін, яны ж раней з Кабанавым былі, і калі мы узгадаем гэтыя часы падрыхтоўкі да выбараў, Кабанаў быў адным з тых, хто казаў, вось толькі калі я там у гэтую раду патраплю, нават калі не я, а іншыя, мы разбярэмся, мы там грошы адшукаем, карупцыя, памятаеце, былі абвінавачванні ў карупцыі. Ягораў, канешне, там галоўны Марыярці, так, там карупцыянер, там і ўсё. І ўсё гэта дзе падзелася? Дзе гэтыя праўдалюбы? Кабанаў, где это ўсё? Где борьба с коррупцией? Грошаў, барацьба з карупцыяй. Я памятаю Таню Мартынаву, якая казала, мы прыйдзем і навядзем парадак, мы пакажам, як там працаваць трэба, таму што зараз гэты склад каардынацыйнай рады, ну, ім У патэнты вас была палітычныя. візуалізацыя таго, як працуе Мартынова. Яна... Пам-пам-пара-пара-па-пара. Да, А там эфектна. пау-фау. Так, эфектна. Але... такое трохі у паветра нейкае. Дарэчы, Алена, як журналістка расследовательница, якая, я так разумею, і тэму там кашалькоў рэжыма, там і санкцыі, ўсё астатняе таксама закранала ў сваіх расследаваннях. На ваш погляд, Машэнскі, вот адкажыце на пытанне Петрухіна. Я пагаджуся з Петрухінам у тым сэнсе, што да машэнскага пытання ёсць, у мяне вось асабіста таксама ёсць, і пагаджуся з апанентамі Петрухіна, з тым же Кныровічам, у тым, што пакуль недастаткова такіх добрых, якасных пруфаў, каб такую нават не акулу, а кіта, таму што ёсць акулы бізнеса, а Машэнскі гэта не акула, гэта ўжо кіт, гэта ўжо такое нешта больш. Левіафан. Ну, Левіафан, можа, занадта, уласна, але тая яшчэ кіцяра. То бок, каб такога чалавека прыцягнуць да нейкай адказнасці і нейкім чынам сур'ёзна паўплываць на ягоную, я не ведаю, статус, там, бізнес, на што заўгодна, так, то тут трэба, канешне, вельмі сур'ёзныя пруфы, і гэта вельмі складана дабыць. Таму у мяне няма ілюзія ў тым, што Машэнскі нейкі такі Робін Гуд, так, ці хто там кажуць, Тацяна Мартынова нядаўна ў эфіры сказала, ён вельмі добры бізнесмен, ён надае працоўныя месцы, і ён там спрыяе эканамічнаму, там, я не ведаю, стабільнасці Беларусі, ці што ён там прадукты харчавання вырабляе, а не бомбы, напрыклад, так, як там іншыя. Можна ўсё гэта, канешне, казаць, але тады можна, а чым Лукашенко недобры чалавек, ён же таксама працоўныя месцы стварае для беларусаў, якія Беларусі, і пераймаецца за іх, і там левай цыцкай айцішнікаў ускармлівае. Ну, таксама добры чалавек. Ну, можа, я зараз, канешне, так гратэскна гэта ўсё утрірую. А тое, што вырабляе зброю, дык усе 30 гадоў гандляваў зброяй Лукашэнкі, ну. Мы ўсе ведаем, што такое быць буйным бізнесменам у Беларусі. Немагчыма быць буйным бізнесменам і не быць блізкім, не проста блізкім да атачэння Лукашэнкі, а непасрэдна вось проста рукапакладзеным ім. Машэнскі ў 2010 годзе быў давернай асобай на выбарах Лукашэнкі. Так, можна сказаць, канешне, за 10 год, што шмат чаго змянілася, чалавек мог там перадумаць, але калі гэта адбылося, перадумаў чалавек, там спрачыніўся там да іншага чагосьці, мы бы бачылі вынікі. У 18 годзе, у 19 годзе, калі быў чарговы гэта вот вялікая размова Лукашэнкі, і там сабралі усіх, я там быў таксама ў якасці журналіста, і побач са мной там дзесьці праз колькі месяцаў сядзеў Машэнскі. То есть, как бы,
Ну, гэта чалавек, якому даверана. І так, я там ніякім чынам не ўмаляю яго здольнасцяў і талентаў як бізнесмена. Магчыма, ён насамрэч таленавіты бізнесмен, гэта не аспрэчваю. Але ўсё роўна рабіць такі буйны бізнес у Беларусі без таго, каб цябе далі згоду звыш, што ты гэтым кіруеш, немагчыма. І гэта ўзгадняе адзіны чалавек у Рэспублікі Беларусь. Калі цябе давяраюць гэтую такую велічэзную дзялянку, таму што ты ж не проста робіш бізнес і вырабляеш там сметану і малако. Ты амбасадар, ты стасуешся з прэм'ер-міністрам Ісландіі. Наўпрост, вось так, як мы з вамі. Вы разумееце, якая пазіцыя ў гэтага чалавека? Ты прадстаўляеш інтарэсы дзяржавы. А дзяржава ў нас зараз раўно одна сям'я. Разумееце, то бок ты не можаш быць просто там амбасадараў, я не ведаю, інтарэсаў народа Рэспублікі Беларусь, таму што ён не прадстаўляе інтарэсы народа Рэспублікі Беларусь, ён прадстаўляе інтарэсы кіруючай улады Рэспублікі Беларусь паўсюль. Таксама ён вельмі моцна павязаны з расійскім бізнесам, што абсолютно, скажем, лагічна у той сферы і ў той галіне вытворчасці, якую ён прадстаўляе. Таму гэта не проста там такі чалавек, які там дзесьці ў рэгіёне стварае працоўныя месцы і пераймаецца за працаўнікоў. Не. Гэта чалавек, які працуе на тое, каб Александр Григорович Лукашенко стабільна і вельмі моцна пачуваў сябе ва ўладзе. Грошамі, падтрымкай, палітычнай падтрымкай у тым ліку. І тое, што яго імя было выкрэслена са спісу санкцыйнага, кажа аб тым, якое велічэзнае сур'ёзнае лобі гэты чалавек, альбо увасабленне гэтага чалавека мае на міравой, на сусветнай палітычнай арэне. Просто так імёны са спісу не выкрэсліваюцца. Калі уже закранули... Что Машинский сделал для Дымсил? Ничего, с чего вдруг его защищать? Слухайте, тут мне складана каментаваць, таму што я рознае чула. Чула і гісторыі пра тое, што там нейкая там дапамогу ён аказваў там ці што. Я чуў увогуле гісторыю канспіралагічную, але вельмі прыгожую, што на ўтрыманні Машэнскага ледзь не большасць КС знаходзіцца. Тут, конечно, я не думаю, что гэта так. Але нават, калі прыпусціць такую думку, што ён там сваімі грашыма, сувязямі, там чым заўгодна, калісьці, камусьці дапамагаў з прадстаўнікоў дэмакратычнага руху. Разумееце, я узгадваю одну такую гісторыю. Калі пачалася вайна ва Ўкраіне, у нас былі звесткі аб тым, што пэўная частка беларускіх чыноўнікаў мае камерцыйную нерухомасць во Львове і зарабляе добра на гэтым. І потым мне распавядаюць, вось ты ведаеш, што калі пачалася плыня уцекачоў во Львоў, то гэтыя людзі сваю гэтую нерухомасць бескаштоўна прадстаўлялі для таго, каб уцекачы там маглі там пажыць, там, пабыць нейкі час. І мне казалі, і можа ўсё ж такі гэта так, то бок вось людзі ж так распалажылі, што называецца. Але я не веру ў шчырасць намераў такіх людзей. Яны дапамагалі, таму што яны баяліся, па-першае, страціць сваю нерухомасць. Па-другое, яны падсцілалі сабе саломку, калі як що, ніхто ж не ведае, так, невызначаны час, як яно будзе. Але ўсё роўна можна сказаць, вы ведаеце, так, але ж глядзіце, я ж людзям дапамагаў. Я не ведаю памкненняў Машэнскага, калі нават ён там камусьці дапамагаў з дэмакратычнага руху, што ім рухала. Гэта была там спроба падсціліць саломку, гэта былі проста асабістыя сувязі і стасункі з гэтымі людзьмі, калі ён сказаў, там 30-50 тысяч, што там, слухайце, кішэнныя грошы, там, 2 разы ў рэстаран не схожу, там гарбатныя грошы не пакіну, так? Але тая пазіцыя, якая ў яго засталося на відавок, яна, ён працуе на рэжым, ён служыць гэтаму рэжыму, ён з'яўляецца выявай і асобай, якая ўвасабляе гэты рэжым у тым ліку. Таму нават калі ён дзесьці камусьці дапамагаў, то гэта кропля у параўнанні з тым.
Калі закранули тэму санкцыі, там ціску на рэжым, там грошай і гэтак далей, шмат зараз спрэчак з нагоды таго, што вось Лукашенко вызваляе палітвязняў пэўную колькасць, мізерную колькасць у параўнанні з тым, колькі застаецца за кратамі, але гэта не вынік ціску. Зразумела, што вот санкцыі не спрацавалі і таму трэба дамаўляцца і гэтак далей. З другого боку мы бачым, што якія, паглядзіце, умовы ставіць Лукашенко для далейшай нейкай працэса вызвалення. Здыміце санкцыі з калійкі найперш гэтак далей, а гэта сведчанне таго, што працуе і не працуе. Ну, ёсць яшчэ адзін бок, які там кажа пра тое, што гэта Зянон Станіславович звярнуўся, і таму вот пасля яго зварода Лукашенку там стала сорамна, і ён выпусціў там пэўную колькасць людзей. Што працуе, што не працуе? Ну, я таксама, я ж не пророк тут. Ну, не пророк, але у расследаваннях, закранаўшы тэму санкцый, санкцыйнага ціску, абмежаванняў, было відаць, наколькі это балюча ці не балюча это для рэжыма? Гэта балюча, канешне, калі б гэта было не балюча, мы пра гэта не чулі, і рэжым бы пра гэта не казаў, пра тое, што здыміце. Ну, калі цябе ўсё роўна, то яно табе ўсё роўна. Канешне, яно балюча, канешне, яно аказвае ўплыў. Не такі моцны, можа, не такі мэтанакіраваны, як хацелось бы. Але тут таксама ёсць шмат нюансаў, таму што санкцыі не былі сінхранізаваныя. Напрыклад, калі ўводзіліся санкцыі супраць Расіі, не ўводзіліся прапарцыйна супраць Беларусі. Што стварала вось гэты люфт і, па сутнасці, рабіла Беларусь такім хабам абыхода санкцый доўгі пэўны час. Па сутнасці, самы моцны пакет санкцыяў, які быў уведзены супраць Беларусі, ён пачаў дзейнічаць з кастрычніка мінулага года, 24-го, уступіў у сілу, быў прыняты ўлетку, а пачаў дзейнічаць з кастрычніку. Калі б гэта было раней зроблена на 2 гады, хаця б там спачатку ўварвання паўнамаштабнага, можа, былі б іншыя вынікі. Ну, зараз, канешне, так, мы кажам гіпатэтычна, але я не магу сказаць, што санкцыі не працуюць. Канешне, яны працуюць. Канешне, наносяць боль рэжыму, і калі б гэта было не так, то нават за заклік да санкцый людзям бы артыкулы крымінальныя і шмат гадоў не навешвалі. Ну, калі б гэта ўсё такое было, што наколькі гэта ўплывае на вызваленне палітзняволеных, тут у мяне няма такой наўпроставай карэляцыі з гэтым. Таму што палітзняволеныя гэта такі пірацкі капітал Лукашэнкі, і ён гандлюе гэтымі людзьмі як хоча, і манкіруе імі таксама як хоча. І тут нельга сказаць, што там, напрыклад, дзесьці затрымалі там фуры, дзесьці там перакрылі мяжу, і адразу Лукашенко такі сидзіць і думаць, так, колькі там мне чалавек адпусціць, каб гэта там разруліць. Не, таму што уся гэтая гісторыя, яна вельмі комплексная, і адпаведна адказ на гэтую гісторыю з боку рэжыма, ён таксама комплексны, не кропкавы. І калі гандлююць яны людзьмі, яны гандлююць не з прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў ніякім чынам. Мы ж бачым, все гэта адбываецца і нават не з Зяноном Станіславовичем. Все гэта адбываецца на зусім іншых, больш высокіх узроўнях, і якія там дамоўленасці ідуць, мы таксама не ведаем. Але я, прынамсі я, адношуся да той катэгорыі людзей, якія лічаць, што санкцыі працуюць, і па сутнасці яны з'яўляюцца адзіным бескроўным інструментам уплыву на рэжым. А што яшчэ можна супрацьставіць? Увогуле санкцыі, што такое санкцыі? Гэта інструмент бескроўнага, бессілавога метаду ўздзеяння на парушэнні, каб гэта парушэнні спыніліся і не адбываліся надалей. Іншых спосабаў няма. Якія яшчэ? Астатнія ўжо сілавыя метады. Хто іх будзе прымяняць? Еўразвяз адносна Беларусі, Амерыка, там ці хтосьці яшчэ? Конечно, нет. Іншых инструментов нема. Елена, как вы относитесь к заявлениям Павла Латушко о том, что это именно благодаря давлению ОПК, ОСТ и НАУ стало возможным разговор об отмене санкций США взамен на политзаключенных? Не красуется ли?
Слухайте, да таких заяў я ставлюся вось менавіта так, што ну так это чалавек, палітык, ён такім чынам робіць сябе, стварае свой палітычны імідж. Гэта такая звычайная у палітыкаў, ну, гульнёй гэта не назавеш, але ну тактыка паводзінаў. Так, я не лічу, што гэта Не, ну тут можно заменить и написать, что как вы относитесь к заявлениям Зянона Пазняка, что дзякуючы яго звароту да Лукашэнкі? Вось менавіта для мяне гэта, што Латушка заявіў, што Пазняк абсалютна роўныя рэчы. Я таксама магу зараз заявіць, што гэта дзякуючы маім малітвам гэта адбылося. І скажыце, калі ласка, чым вы можете аспрэчыць, што гэта не так? Вось я стаяла на каленях, прашыбала лбом, і гэта адбылося. Дзякуючы мне. Дарэчы, вот тэма Машэнскага, дзіўную такі аналогію і працяг думкі ад Марысі. Штирлиц тоже работал в Рейхстаге. Ну, Штирлиц, правда, работал не в Рейхстаге, но мы зразумелі вашу думку ў стане вора. Карацей кажучы, Машэнскі равно Штирлиц, сучасны, 2-0. Слухайце, каб гэта ўсё было так проста. Тады, окей, калі Машэнскі Штирлиц, то ў мяне пытанне, а хто гэтага Штирлица рыхтаваў? Штирлица рыхтаваў камітэт дзяржаўнай бяспекі, я не ведаю, там знешняя выведка, гэта прафесійны быў выведчык, так? Такіх людзей гатуюць і гадуюць, а потым імплементуюць і засылаюць. Вось я хутчэй паверу ў тое, што там Дудкіна, тому что просто на паверсе, так? Альбо вось шпіёнам мы рабілі расследаванне, так, про тое, як кадравыя выведчыкі Міністэрства абароны Рэспублікі Беларусь былі укараніліся, ну, спрабавалі укараняцца у дэмакратычны рух. Дык вось гэта прафесійныя людзі, якіх рыхтуюць, гатуюць, імплементуюць і аплочваюць іх працу. А хто гатаваў Машэнскага такім чынам? Да вы ж самі вот буквально пару хвілінаў таму, ну, фактычна намікнулі на гэта. Ісландская знешняя выведка. Ну так, можа. Ну тады Машэнскі, канешне, круты Джеймс Бонд, таму што вы думаеце, што Машэнскі не праходзяць паліграфы, з Машэнскім не працуюць супрацоўнікі КДБ Беларусі і ФСБ Расіі? З ім, вы думаеце, не працуюць, яму не задаюць пытанне? Сёння з ім, калі і працуюць, то польская АБВ. Ён жа ж тут у Варшаве. Ось, дарэчы, пытанне да польскага АБВ, ці працуе яна з Машэнскім, ці задавалі яны яму пытанне, ці праводзілі яго па адпаведных працэдурах, таму што насамрэч чалавек, калі жыве тут, ну, гэта вельмі такая дзіўная рэч. Можа, ён у такім статусе недакранальным, што да яго, ну, не прыходзяць і не задаюць пытанні. Вось Дудкіну задаюць пытанні, так? Звольнілі ўжо, як я ведаю, чалавека з працы. Зараз пэўныя структуры ім займаюцца. Машэнскім не займаюцца. І тады пытанне чаму? Это другое. Іншы ўзровень. Вось. Узровень, тут я не аспрэчваю. Узровень насамрэч іншы. І, на жаль, не ўзровень там Петрухіна і нас з вами, каб ось так напрост такога кіта увогуле дасягнуць. Але гэта не азначае, што не трэба спрабаваць. Трэба. Акурат трэба задаваць гэтае пытанне, трэба ўздымаць гэтае пытанне. І тут я зноў-такі пераймаюся за дэпутата Петрухіна. Бо калі сціхне гэты адзіны голас, які б ён не быў, хто б яго там не крытыкаваў, што ён там не аргументаваную пазіцыю прадстаўляе, там яшчэ штосьці, так, але іншых, на жаль, няма. Хай бы падняліся больш прафесійныя. Я была б толькі рада. Таму што, ведаеце, увесь гэты працэс такой стагнацыі, які мы зараз усе перажываем, ён жа і забалочвання такога, да? Ён жа прывядзе да чаго, што потым, ну, калі ўжо нават і ўзнікне нейкае, не ведаю, там, вакно магчымасцяў, так, нейкія абставіны зменяцца, не застанецца людзей, якія будуць мець рэсурсы, жаданне, кампетэнцыі нейкім чынам дзейнічаць і ўплываць. На жаль, іх не застанецца. Калі улічыць словы пра тое, што ну з крытыкаў таго, што адбываецца ў каардынацыйнай радзе сёння, што каардынацыйная рада стала ну фактычна
яшчэ адным аддзелам там суседнім кабінетам офіса Ціхановскай, а побач яшчэ адзін кабінет, это аб'яднаны пераходны кабінет. Гэта адзін кабінет, там адны і тыя ж асобы. Вот гэта ўсё вы назвалі тэрмінам забалочвання. Ну так, я так гэта бачу. Я так бачу. Таму што, ведаеце, калі вельмі абмежаваная колькасць людзей, якія ва ўсім згодны адзін з адным, займаюцца такой цяжкай і такой комплекснай справай, як палітыка, альбо окей, можа палітыка гэта досыць такое паняццё агульнае, скажем так, прадстаўніцтвам пэўнай колькасці беларусаў, прадстаўніцтвам дэмакратычнага руху Беларусі, калі ўсе гэтыя адны і тыя ж людзі, якія згодны адзін з адным, якія не задаюць пытанняў, не крытыкуюць, нават не спрабуюць нешта адшукаць іншае, то гэта балота. Ну, таму што з аднаго боку так, ёсць тая еднасць, пра якую мы ўсе кажам, так, мы ўсе там прагнем еднасці нейкай, давайте аб'яднаемся. Але еднасць у агульным паняцці, так, мы ўсе аб'яднаны, напрыклад, супраць Лукашэнкі. Але вось на ўзроўні дзеянняў, калі гэта такая адна такая сплачоная каманда, гэта класна, але ў гэтай камандзе, да гэтай каманды павінна быць іншая каманда, якая скажа: хлопцы, як у мяне ёсць сябра, які у сваёй практыке заўжды кажа, мы перыядычна на дэшбордзе ў офісе пішам: а не херню ли мы робім? Просто самі сабе задаем гэтае пытанне: а не херню ли мы робім? Вось павінна быць іншы бок, які хаця бы будзе задаваць пытанне: а не херню ли вы робіце? І чакаць адказ на гэтае пытанне. Не просто не, мы не робім, а нейка аргументавана. Тады будзе сістэма check and balance. І вось менавіта я бачыла ў каардынацыйнай радзе гэты орган, які будзе часткай гэтай сістэмы стрымак і проціваг. А зараз ні стрымак, ні проціваг, ні пытанняў, ні адказаў адпаведна. Ну, вось такое бачанне сітуацыі. А што адбываецца ў расследавацельскай журналістыцы? Праца адбываецца, ну, калі мы пабачым, напрыклад... А не херню ли яны там працуюць? Тут, слухайце, тут адказы, дарэчы, вельмі простыя і вельмі практычныя. Калі мы возьмем, напрыклад, каманду БРЦ, якая за апошні год, калі ўзяць у сегмент беларускай расследавальскай журналістыкі, з'яўляецца адной з топавых камандаў, то адказы на пытанні тут на паверсе. Вось выйшла, напрыклад, расследаванне, апошняе возьмем, так, аб тым, што рапсавы алей, які вырабляецца у тым ліку з рапсу, які завозяць з акупаваных украінскіх тэрыторый, па зялёнай ідзе ў Еўропу, гандлюецца. Праз 2 ці 3 дні літаральна была рэакцыя літоўскага ўраду і прыпыніўся гэты транзіт. І вось адказ на пытанне. Па-першае, што вы робіце, навошта вы робіце і які ў гэтым імпакт, які ўплыў. Тое ж самае з іншымі камандамі. Ну, БРЦ гэта самая буйная, прафесійная і вельмі крутая каманда. Але апроч іх ёсць там Альянс расследавальнікаў Беларусі, ёсць бюро, ёсць Белпол, які таксама робіць расследаванне. І ў кожных з гэтай каманд ёсць свой, можа і невялікі, але вельмі практычны імпакт і уплыў на злачынствы. Канешне, там злачынствы, можа, і не спыняюцца. Пераапранаюцца, пераабуваюцца, яшчэ штосьці. Але апрача журналістаў-расследавальнікаў увогуле ніхто больш гэтым не займаецца. Ніхто не фіксуе злачынствы больш. Ніхто не даказвае іх прафесійна. Менавіта па стандартах, калі гэта акцэптуецца міжнародным кансорцыумам, напрыклад, так, журналістаў-расследавальнікаў. Ніхто больш не... Потым палітыкі, такія там, як НАУ, там, ці хтосьці яшчэ бярэ гэтыя доказы і ўжо там у прыгожых этих тэчках прадастаўляе там дзесьці на якіхсьці там парламенцкіх асамблеях і кажа: вось глядзіце. Але гэтую працу робяць яны. І зараз што адбываецца ў беларускай расследавальскай журналістыкі, зараз яна будзе перажываць такі ж крызіс, як і ўсе незалежныя медыа. Таму што гэта не пра камерцыю,
Гэта пра данаты, пра ахвяраванне там уже нейкіх прыватных там асобаў, каму гэта цікава ахвяраваць. І, канешне, гэта была донарская падтрымка. Таму зараз будзе вельмі сумная гісторыя. Я, дарэчы, калі можна, карыстаюся такой магчымасцю, скажу, што звярніце, калі ласка, паважаныя беларусы, увагу, калі вам насамрэч не ўсё роўна, і вы хочаце нейкім чынам бачыць уплыў на злачынства рэжыму, падтрымайце любую расследавальскую каманду, якая вам падабаецца. Падтрымайце іх сваімі ахвяраваннямі, каб журналісты-расследавальнікі мелі магчымасць надалей працягваць гэтую працу, таму што вельмі хутка гэта ўсё можа схлопнуцца, як і шмат чаго ў беларускай медыяпрасторы. Далучаюся да словаў Алены. Падтрымайце, калі ласка, калі у вас ёсць такая магчымасць, нашых журналістаў, калег, ці гэта расследавальнікі з бюро, з БРЦ, з агентства расследавательскага, ці з Белпола. Падтрымайце Еўрараду, падтрымайце іншых журналістаў, іншыя СМІ, калі у вас ёсць такая магчымасць, ёсць жаданне, каб яны працягвалі сваю працу, таму што ўсё ж таки мы працуем для усіх нас. Ну і я на сёння не развітваюся са спадарыняй Аленай, таму што яна паабяцала, што будзе прысутнічаць сёння на дні роднай мовы у моладзевым хабе, беларускі моладзевы хаб, Дажынкова 6. Калі ласка, далучайцеся. Спадарыня Алена, як госця былая праграмы «Ідэі X», як наша спікерка, далучыцца да мяне, каб разам паразважаць пра мову як адзін са складнікаў беларускай нацыянальнай ідэі. А потым да нас і Лявон Артурович Вольскі далучыцца, каб праспяваць гэтую нацыянальную ідэю ў такім акустычным канцэрце. Вось такое у нас трыо, можна сказаць. Так. І сёння ўсё ж такі дзень роднай мовы, то, даражэнькія любыя беларусы, карыстайцеся мовай як можаце, як мага часцей, чытайце, слухайце і захоўвайце. Беражыце мову, каб не ўмёрлі, як казаў Багушевіч. Так што, калі ласка, усіх віншую са святам, далучайцеся да нашых імпрэзаў і падтрымлівайце нас. Падпісывайцеся на YouTube канал Еўрарадыё. Жыве Беларусь. Жыве вечна.